Системная коррупция у Беларуси. От восени команда передачи «Давайте разбираться» выводила на святло асобныя шчупальцы гэтага вялізнага спруту, які высмоктвае сокі зайчынай гаспадаркі. Цяпер жа напрыканцы сезону мы традыцыйна складаем выяўленыя элементы пазлу ў агульную карціну. Хто і як абкрадае беларусаў пры дапамозе чыноўнікаў, як высока цягнуцца нітачкі карупцыйных сувязяў і куды выводзяцца грошы, нарабаваныя з беларускага бюджэту. Гэта перадача «Давайте разбираться». З вами Вольга Ратмірова і сёння у нашым выданні. Схемы да самых вярхоў улады. Каго прыкрываюць суддзі і следчыя на паказальных антыкарупцыйных працэсах? Притягиваем до отказу. Дорогие мои, точка зрения зависит от места сидения. Что отказали чиновники, коли мы предъявили им выявленные схемы? Бюджет у Беларусі распілоўваюць практычна на ўсім. Крадуць на рамонтах у жыллёва-камунальнай гаспадарцы, на навуковых распрацоўках Акадэміі навук, на мадэрнізацыі беларускай чыгункі, будаўніцтве, спорце, медыцыне. Аднак улады спрабуюць паказаць гэта як эпізадычныя выпадкі. Нібыта дробныя чыноўнікі проста не могуць стрымацца, каб не хапнуць хабару. Наши расследования, однако, показали, что схемы с прикметами коррупции в Беларуси далеко не архаичные. Это целая система по выпампоўванню бюджетных сродкаў, якая застаецца некранальнай пасля паказальных пасадак дробных пешак і стрэлачнікаў. Сваю долю ад гэтага распілу атрымліваюць чыноўнікі ад нізу да самых вярхоў улады. Конкуренція на беларускім будаўнічым рынку, здавалася б, ёсць. Найбуйнейшых гульцоў 4 – Дана, А100, Топаз і Айрон. Набыць кватэру можна і ў больш дробнага забудоўніка прыватнага ці дзяржаўнага. Але шмат дзе канкурэнцыя уяўная. Бальшыня забудоўнікаў працуе на мяжы рэнтабельнасці. Асноўная прычына – зямлі для іх у сталіцы засталося мала. Свабодных пляцовак у горадзе няма. Будаўніцтва вядзецца пераважна на рэканструяваных тэрыторыях са зносам прыватнага сектару. У выніку будаваць часта прыходзіцца ва ўжо забудаваных раёнах, аплочваючы знос старых будынкаў, рассяленне людзей, якія ў іх жылі, пракладку новых камунікацый да будову інфраструктуры. Аднак такія ўмовы дзейнічаюць толькі на частцы рынку. У асобным сегменце прывілеяваным бізнесмены дзейнічаюць у зусім іншых умовах. Вось, да прыкладу, участак ля вадасховішча Лебядзіны. Атрымаў яго забудоўнік абсалютна бескаштоўна, паводле указу Александра Лукашэнкі. Бюджэт, сыходзячы з кадастравай ацэнкі, недаатрымаў на гэтым 28 мільёнаў рублёў. Узамен яна мела пабудаваць шэраг спартовых аб'ектаў, але па факце выканала менш за траціну ад патрабаванага, запоўніўшы вызваленае месца чарговымі катэджамі на продаж. Апрача таго, фірма вырашыла пабудаваць у комплексе рэстаран для самай вады, парушыўшы пры гэтым прыродаахоўнае заканадаўства. Улады ў адказ проста памянялі законы, вывеўшы рэстаран з захоўнай зоны. Агулам гэты забудоўнік працуе з рэнтабельнасцю 50%. Рэнтабельнасць 50%, што больш чым у 3 разы перавышае сярэднюю ў галіне. То бок за кожны укладзены долар гэтая бізнес-структура атрымлівае 2. А дзяржава замест таго, каб з такіх звышпрыбыткаў браць сваю законную долю ў выглядзе аплаты ўчасткаў, надае бізнесоўцы яшчэ дадатковымі льготамі і мяняе законы пад патрэбы канкрэтнага праекту. Чым жа тлумачыцца такое стаўленне? Наши гледачы ўжо здагадаліся, што гаворка пра кампанію «Топаз», якая належыць бамбардзіру аматарскай каманды Александра Лукашэнкі Паулу Беламу. Чым яна заслужыла свае прывілеі, мы спыталіся ў кіраўніцтва «Топазу». Он будет разморать, сами с собой поговорить. Мы сейчас посмотрим, что он выйдет. Якім чынам Белы атрымаў ласыя кавалкі зямлі, публічна патлумачыў сам Лукашенко, падкрэсліваючы, што Павел папрасіў зямлю пры асабістай сустрэчы. Пачыналася ўсё з мяне, не хачу здымаць сябе адказнасць. Я еду міма гэтага возера і разумею, трэба яго ў парадак прывесці знешне. Яно апынулася фактычна ў горадзе на галоўным праспекце. Я так недзе сказаў, і да мяне падыходзіць чалавек аднойчы і кажа: «Паслухайце, дазвольце, я там пабудую штось». Агулам улады выдзелілі Топазу бясплатнай зямлі на 50 мільёнаў долараў. Аднак падарункі таварышу па хобі нішто ў параўнанні са сродкамі, якія бюджэт аддае дзялкам, што вядуць бізнес з сям'ёй Лукашэнкі.
Дана Холдинг, які належыць сербскім братам Карычам, за некалькі гадоў стаў найбуйнейшым забудоўнікам беларускай сталіцы. Александр Лукашенко сваімі указамі выдзеліў ім зямлі ў Менску больш чым на $1 мільярд. Апраўдваецца гэта наступным чынам. Абвяшчаецца міжнародны конкурс, на які фірмы Карычаў падаюць футурыстычны унікальны праект. Зямля дастаецца сербам, пасля чаго яны забудоўваюць яго жылымі шматпавярховікамі, якія маюць мала агульнага з праектам. Калі мы пачалі шукаць кіраўніка сербскага холдынгу Багалюба Карыча, то знайшлі яго ў кампаніі Ліліі Лукашэнкі, жонкі Віктара, старэйшага сына кіраўніка краіны. На пытанне аб тым, чаму іх забудова не адпавядае праектам, той адказаў лаканічна. Priča se o tome da projekat Maja Kaminska je bio ovakvi na početku, a sad puno drugačiji. Спыталіся мы сербскіх бізнесоўцаў пра тое, што яны робяць у кампаніі сваячкі прэзідэнта. Карыч запэўніў нас, што нявестка Лукашэнкі здымае ў Данамоле павільён для карціннай галерэі. Але нашае далейшае расследаванне паказала, што гэта было няпраўдай. У праспекце жыллёвых аблігацый, выпушчанай кампаніяй Дана Астра, Лілія Лукашенка пералічана сярод намеснікаў дырэктара. Калі мы паглядзім на ўсё горадабудаўнічную дзейнасць, то мы пабачым, што ёсць адна вялікая загана. У нас на прэзідэнта, адпаведна на адміністрацыю прэзідэнта, якая рыхтуе, вывучае рашэнні, дае яму на подпіс, завязаны вельмі шмат. Мясцовыя ўлады, нават калі яны не будуць згодныя, яны все роўна неяк выконваюць волю вышэйшага палітычнага органа. Дана Холдинг – уласнік беларускіх фірмаў сям'і Карычаў, зарэгістраваная на Кіпры. Яе канчатковы бенефіцыяр Нябойша Карыч прапісаны ў Эміратах. Рэнтабельнасць аднаго з найбуйнейшых падраздзелаў сербскай імперыі беларускай кампаніі Zomax Investment 70%. То бок іх накрут у 2,5 разы перавышае інвестыцыі. Інвестыцыі ж перадусім заёмныя грошы. Кампаніі Карычаў фінансуюць сваё будаўніцтва за кошт жыллёвых аблігацыяў. Прыбыткі ад іх найбуйнейшых праектаў у Беларусі Александр Лукашенко сваім указам вызваліў ад падаткаў. Итак, якая вымалёўваецца карціна на жыллёвым рынку Беларусі. Канкурэнцыя нібыта ёсць, аднак рынок існуе ў двух вымярэннях. Праблемныя участкі з найвялікшым сабекоштам ідуць на аукцыён, на якім гульцы ўсталёўваюць рынкавы кошт. А самыя ласы гіганцкія надзелы сталіцы Лукашенка раздае афшорным фірмам, якія належаць дзялкам, што маюць асабістыя сувязі з кіраўніком краіны. А што адбываецца на будаўнічых работах, калі іх праводзіць дзяржаўная арганізацыя? Мы праверылі тое, як праводзіў рэканструкцыю «Дынама» дзяржаўны будаўнічы трэст нумар 1. У 2017 годзе камітэт дзяржкантролю распачаў крымінальную справу аб размарноўванні сродкаў. Будтрэст нумар 1 прапісаў у смеце транспартавання на пляцоўку непатрэбных буранабіўных трубаў, якія не былі ўжытыя ў будаўніцтве. Вось толькі што КДК не паведаміў, дык гэта тое, што пастаўляў фіктыўныя, на яго думку, трубы не Будтрэст, а прыватная фірма «Белбудрэканструкцыя», якую заснаваў намеснік генеральнага дырэктара Будтрэсту Андрэй Мархель. Прадстаўнікі Будтрэсту нам пазней прыслалі адказ, у якім сцвярджаюць, Мархеля пазней апраўдаў суд. Следства констатавала адсутнасць якіх-небудзь прыкмет злачынства ў дзеяннях Андрэя Мархеля. Следчы адмяніў звальненне з пасады, у сувязі з чым працоўныя адносіны з Андрэем Мархелем па ягонай заяве былі адноўленыя. Таксама ў адказе адзначаецца, што Андрэй Мархель выйшаў са складу заснавальнікаў Белбудрэканструкцыі перад тым, як пайсці на працу ў Будтрэст. Такім чынам, пададзеная ў праграме інфармацыя пра тое, што ТА «Белбудрэканструкцыя» з'яўляецца фірмай намесніка, непраўдзівая і падлягае абвяржэнню. Але наше расследаванне паказала, што гэтая фірма ўсцяж звязаная з намеснікам генеральнага праз яго жонку, Вольгу Мархель, якая ачольвае фірму «Профіта Груп», што знаходзіцца па тым жа адрасе, як і Белбудрэканструкцыя, а ўласнік «Профіта Груп» Сергей Есьман – дырэктар Белбудрэканструкцыі. Ці няма канфлікту інтарэсу ў тым, што Андрэй Мархель курыраваў рэканструкцыю «Дынама», а яго былая фірма, звязаная дагэтуль з жонкай, атрымлівала там шматмільённыя падрады. З гэтым пытаннем мы накіраваліся да генеральнага дырэктара Будтрэсту нумар 1 Уладзіміра Бубліка. Я про вас не ведаю, кто вы и что. Вы проходимец пока здесь, в моем лице. Да? Да, вы проходимец. И в чем мое Сейчас мы вызовем милицию сюда, быстрее всего. Вы на создание не покинете. Запыталі мы пра гэта і тагачаснага мэра Менску Андрэя Шорца, але ён ад нас проста уцёк. Андрей Викторович, ну почакайце, калі ласка, одну хвіліночку. А як на «Дынама» атрымалі вялікія падрады фірмы, афіляваныя з Будтрэстам? Ведаеце пра гэта?
Дзе ён збег, ты бачыў? На сёння Белбудрэканструкцыя працягвае атрымліваць шматмільённыя падрады ад першага будтрэсту ў абыход адкрытага тэндара. І так, як бачым, схемы з прыкметамі распілу ў будаўніцтве арганізаваныя наступным чынам. Александр Лукашенко сваімі указамі раздае найбольш ласыя кавалкі рынку манапалістам, зарэгістраваным у офшорах. Найбольш складаныя інфраструктурныя работы, пракладка вадаправоду, электрасетак, дарог выконваецца за кошт бюджэту. Уласна будаўнічыя працы з мінімальнай рэнтабельнасцю выконваюць субпадрядчыкі, часта дзяржаўныя будаўнічыя арганізацыі, а офшорныя манапалісты адно толькі распрадаюць пабудаваныя кватэры, накручваючы кошты ў разы і выводзяць сотні мільёнаў долараў без выплаты падаткаў. Калі ж будаўніцтва вядзе дзяржава, схема выглядае наадварот. Найбольш ласыя кавалкі на работы атрымліваюць фірмы, звязаныя з чыноўнікамі. Страты ж кладуцца на генпадрядчыка. Падобным чынам схемы працуюць і ў медыцыне. Пасля гучнай справы дактароў мы праверылі дзяржаўныя закупы па шэрагу прэпаратаў ад найцяжэйшых хваробаў, а заадно і як праводзіцца дзяржаўная праграма імпартазамяшчэння. Выявілася, што прадпрыемства «Націвіта», якое пазіцыянуе сябе як вытворцу айчынных інавацыйных лекаў, насамрэч пастаўляе Белфармацыі лекі, прывезеныя з Расіі. Больш за тое, доўгі час нават упакоўка прэпаратаў адбывалася на іншай фірме – дзяржаўнай Акадэмфарме. Белорусский, условно говоря, потому что полного цикла нет здесь. У нас же нет своих химических заводов, которые производят субстанцию и так далее. Але галоўнае, кошты дженерыкі расійскай вытворчасці ў аптовых пастаўках ад «Націвіты» да Белфармацыі абышліся бюджэту па коштах да 13 разоў даражэй, чым можна набыць у расійскай аптэцы ў раздробным продажы. Па адным толькі прэпараце за 1 год бюджэт пераплаціў гэтай фірме 6 мільёнаў рублёў. Між тым, падобных пазіцый з дзесятак. Якім чынам гэта было арганізавана, мы спыталіся ў намесніка міністра па ахове здароўя Дмітрая Піневіча, накіраваўшы афіцыйны запыт, але адказ не атрымалі. А вось так склаліся нашыя зносіны пры сустрэчы з чыноўнікам. Вы в курсе, что вас «Націвіта» пастаўляе у 7 разоў даражэй лекі, якія самі каштуюць? Уласнік фірмы з беларускага боку Алексей Сычоў фігураваў у справе фармацэўтаў, аднак лавы падсудных пазбег. Як і Васіль Жарко пры справе медыкаў, які адчольваў Міністэрства аховы здароўя ў часе, калі нарадзіліся апісаныя намі падазроныя схемы. Кар'ера апошняга была звязаная з Людмілай Пастаялкай, маці Ірыны Абеельскай, якую ў прэсе называюць маці малодшага сына прэзідэнта. Итак, что мы высветлілі? Схемы з прыкметамі распілу, якія ідуць на сотні мільёнаў долараў, як у будаўніцтве ці медыцыне, зацвярджаюцца звычайна на найвышэйшым узроўні, як правіла, указамі Александра Лукашэнкі. Чыноўнікі ж узроўнямі ніжэй, гледзячы, як гэта робіцца наверсе, арганізоўваюць падобныя схемы ў межах уласных кармленняў. На Дзяржынскага 8 кампанія «Лект», якая належыць Андрэю Балабіну, уласніку «Пятага элементу», замест сацыяльнага аб'екта ўзвяла офісны 18-павярховік. На этом месте по ПДП 2007 года должен был находиться объект социально-культурного назначения. Паркінг для супрацоўнікаў свайго офісу «Лект» вырашыў пабудаваць у абыход усіх нормаў у санітарнай зоне, якая знаходзілася ў прыдамавой тэрыторыі, усяго ў 6 метрах ад жылога дому. Пракуратура «Лекту» ў будаўніцтве адмовіла. І тады пачалося прасоўванне інтарэсаў праз рэкіроўку асоб на пасадах у галоўбудэкспертызе і кіраўніцтве «Лекта». Ухваліць спрэчны праект дапамог былы міністр архітэктуры Александр Селязнёў, які спачатку прасоўваў праект на пасадзе дырэктара прыватнай фірмы «Лект», а потым заняў пасаду начальніка ўпраўлення жыллёва-грамадзянскага будаўніцтва і планіровачных работ у галоўбудэкспертызе і ухваліў праект. Дорогие мои, точка зрения зависит от места сидения. Я выполнял сегодня договорные, был нанятый директор, который выполнял те задачи, которые передо мной ставились. Пасля гэтага мы яшчэ даслалі запыт у «Лект» і атрымалі такі адказ. Комплекс будынкаў адміністрацыйна-гандлёвы будынак з дабудаванай шматузроўневай стаянкай узводзіўся па праектна-каштарыснай дакументацыі. Падземная шматузроўневая гараж-стаянка разлічаная на 163 машынамесцы. Зараз паркінг, які ухвалілі як падземны, амаль дабудаваны і выглядае вось так.
А вось як выглядаюць схемы з прыкметамі распілу ў галіне ЖКГ. Адначасова з масавымі праверкамі КДК абласных ЖКГ напрыканцы 2019 года мы пачалі правяраць працу і адных, і другіх. І выкрылі схему дзяржзакупа ў ЖКГ Берасцейскай вобласці, а дакладней у Ганцавічах. У Ганцавіцкай кацельнай вырашылі мадэрнізаваць кацёл, хаця кацельная і так не выкарыстоўвала ўсёй сваёй магутнасці. Аднак там вырашылі замяніць старыя трубы пад назвай канвектыўны пучок на новыя і шырэйшыя. Для выканання гэтай работы кіраўніцтва тамтэйшага ЖКГ правяла тэндэр, напісаўшы ўмовы так, што пад іх потрапляла толькі тая самая фірма, што рабіла праект мадэрнізацыі. І гэтая арганізацыя паставіла трубы па цане, якая ўдвая перавышае рынкавую. У 2018 годзе Ганцавіцкая ЖКГ паўтарыла аперацыю, ізноў пераплаціўшы 50 000 рублёў. Мы прыехалі ў Ганцавічы і спыталіся, з якой мэтай чынілася гэтая пераплата. На якой падставе вы выставляли такое потребование, что повинно быть... Кто вы такие, скажите? Что вы от нас хотите? Хочу тлумачення, вы потлумачили. Чим настолько лепше был той пучок, что вы переплатили за его 50 000 бюджетных рублей? Кто переплатил? Ганцавічская ЖКХ. Кто вам сказал такое? Ну, я же вам кажу только что. За 180 000 вы купили пучок, так, а он коштовал, его можно было купить и за 117 000. Не буду давать. Сейчас смотрите, вызову правоохранительные органы. Па выніках нашай праграмы ўлады мелі учыніць праверку. Але ж галоўны інжынер Ганцавіцкага ЖКГ Васіль Жалезны і зараз на сваёй пасадзе. Падобныя схемы мы знайшлі пры мадэрнізацыі беларускай чыгункі. Цягам расследавання мы вызначылі, што работы на праектах інтэртрансу грузавого падраздзялення беларускай чыгункі выконвалі дзве фірмы – Бінорм Будкамплект і Анлехсан. Па выпісках вынікае, што фірмы былі створаныя год таму і атрымалі дамовы на падрады праз месяц свайго існавання. Кампаніі нагадваюць аднадзёнкі. Аформіўшы з імі кантракт, адказныя інжынеры дзяржаўнай арганізацыі заключалі дадатковыя пагадненні аб павелічэнні ім аплаты. Якім чынам Белінтэртранс знайшоў свежаўтвораныя фірмы без працэдуры закупу і чаму ім пасля заключэння кантракту павялічваліся тарыфы аплаты, аб гэтым мы спыталі ў вядучага інжынера Яўгена Бугаёва, але ён заявіў, што ён не ён. Спадар Бугаёв, так? Нет. Нет? Нет. Мы ведаем, например, что у вас на подряд были взятые компании, створенные за несколько месяцев до этого, до того, как они взяли на подряд. Мы ведаем, что у них были, зимы были заключены додатковые погоднения с повышением коэффициента. Да. Дарэчы, выяўленыя схемы супалі па часе з тым, як намеснікам генеральнага дырэктара ў Белінтэртрансе стаў былы супрацоўнік ДФР Александр Янчэўскі. Две компании, створенные за несколько месяцев до того, как отрабатывать работу, без открытого тендера. С ними заключены додатковые погоднения с повышением коэффициента. Ежедневно, наверное, регистрируются компании. И ликвидируются компании. Это не значит, что эти компании нарушают законодательство. А то, что компании створились и потом праз пару месяцев отрымали работы, причем вы до их звернулись, а не яны подались на открытый тендер, потому что открытого тендера не было, это совпадение. Пишите к нам официальные запросы, мы вам ответим. Асобна ў шэрагу нашых антыкарупцыйных расследаванняў стаіць праграма аб разрабаванні беларускіх кладаў падземных скарбаў. Тут мы сутыкнуліся з нядбайнасцю і абыякавасцю беларускіх уладаў да захавання гістарычнай спадчыны. На прыкладзе вяртання 500-гадовага мяча, знойдзенага ў мясцовай рэчцы. Итак, что мы высветлили по выніках гэтага сезону расследаванняў? Сістэмная карупцыя ў Беларусі мае форму піраміды, якая складаецца з больш драбнейшых пірамідаў. Чым вышэй на гору, тым буйней піраміда. Грошы падаткаплатнікаў з буйных пірамідаў высмоктваюцца ў афшорныя кампаніі за мяжу. У наступнай заключнай праграме гэтага сезону мы распавядзем, як бізнесоўцы, набліжаныя да ўладаў, адмываюць грошы за мяжой і куды гэтыя фінансы у выніку асядаюць. Каб не пропустить новые выпуски передачи «Давайте разбираться», подписывайтесь на наш YouTube-канал и долучайтесь до наших групп в социальных сетках. С вами была Ольга Ратмирова. До встречи!